Сярод сучасных драматургаў Аляксей Ануфрыевіч Дудараў адзін з найбольш вядомых і ў нашай краіне, і далёка за яе межамі. Лаўрэат дзяржаўнай прэміі СССР 1985 года за п'есу «Радавыя», пастаўленую ў тэатры імя Янкі Купалы, а таксама ў шматлікіх іншых айчынных і замежных тэатрах. Высокімі дзяржаўнымі прэміямі адзначана кніга Аляксея Дударава «Святая птушка», п'еса «Выбар», творы апошніх гадоў. Празаік, драматург, заслужаны дзеяч мастацтваў, старшыня Саюза тэатральных дзеячаў Беларусі, лідар новага тэатра пры Беларускім доме афіцэраў. Яго творы перакладзены на балгарскую, літоўскую, рускую, украінскую, эстонскую і іншыя мовы свету. На спектаклях па творах Аляксея Дударава нязменныя аншлагі. Можа, таму, што ў цэнтры ўвагі гэтага аўтара сур'ёзныя філасофскія, маральна-этычныя, сацыяльныя праблемы сучаснасці. П'есы «Выбар», «Парог», «Вечар», «Радавыя», «Князь Вітаўт» сёння па праву лічацца ўжо класікай беларускай драматургіі. Драмы «Палачанка», «Чорная панна Нясвіжа», «Крыж» новыя, арыгінальныя і, безумоўна, удалыя спробы самавыяўлення Аляксея Дударава. Сёння славуты драматург, госць філалагічнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Ну, я не ведаю, ці варта мне прадстаўляцца, знаёміцца з вамі. Ну, што называецца. Что вы про себя хотели сказать, а мне Ну, что я про себя могу сказать? Я сціплы чалавек. Вось я ўжо сказаў. Бачыце, а ўсё астатняе можа у такой жывой гутарцы. Я ўвогуле не люблю, калі даводзіцца нешта некаму расказваць. Вось я адчуваю сябе тут даволі дыскамфортна, таму што тут педагогі звычайна нешта ходзяць, гавораць. Мне больш пасуе такі жывы дыялог, пытанні, адказы, спрэчкі, адмаўлення. Вось мы ўжо з гэтага пачнем. А калі што-небудзь цікавіць, каб я пра сябе нешта сказаў, дзеля Бога, я адкажу на любое пытанне, якое б вы не задалі. А пачну я з іншага, я пачну з пытання. Скажыце, калі ласка, хто з вас не любіць чытаць п'есы? Раз. І ўсё. Ну, тады мы з табою двух. Я таксама не люблю чытаць п'есы. П'есы пішуцца не для таго, каб іх чытаць. Я, мабыць, антыпедагагічную зараз заяву зраблю. П'есы пішуцца для таго, каб іх ставіць. І у 19 стагоддзі існавала такое, гэта п'еса для чытання. Я так і не зразумеў, што значыць п'еса для чытання. Для чытання апавяданне ёсць, аповесць, роман, верш. А вось п'еса, калі яна выкладзена так, як пакладае драматург, гэта п'еса для таго, каб яе можна было паставіць і паглядзець збоку. Таму, у адрозненне ад вас усіх, якія вельмі любяць чытаць п'есы, вось, я іх не люблю чытаць. Я люблю над ёй працаваць, я люблю іх неяк пераасэнсоўваць. Ну, ці можа, я тут крыўлю душой, можа, таму, што наеўся. Я столькі за сваё жыццё прачытаў п'ес маладых драматургаў, што мяне ўжо, я не ведаю, як это па медыцынскім тэрміне казаць, што такое алергія, што як толькі пачынаю чытаць, а даводзіцца ж потым сустракацца і тлумачыць, што ты тут не так зрабіў, хаця тлумачыць абсалютна няма чаго. Мне дастаткова адной старонкі, каб я зразумеў, з кім я маю справу. Ці гэта драматург, Ці гэта чалавек, які спрабуе стаць драматургам. Ці чалавек, які проста, яму ўсё адно, што пісаць. Можа прозу, можа вершы, можа драматургію, усё, можна фантастыку пісаць, можа ўсё, што заўгодна. Іх называюць графаманы. Драматургія – гэта самы складаны жанр. Самы складаны, больш складанага жанра няма. Ува мне тут гаворыць не значыць, прафесійная нейкая гардыня, а проста я ўжо ведаю па сваім вопыце і на вопыце іншых, і нават класікаў, вялікіх пісьменнікаў, вельмі вялікіх. У іх, калі б ёсць п'есы, ну, адна, дзве, тры, ну, пяць. У параўнанні з тым, што яны упухалі за сваё жыццё, гэта малыя, нават дзесятай часткі не складае ніколі, нават у Чэхава. Таму што нейкая загадка ёсць у драматургіі, якую ніхто ніколі не разгадаў. У всяком выпадку, для мяне гэта і сёння з'яўляецца загадкай. Вось піша празаік. Ён паглядзеў за акно і сказаў: «Вясна прыйшла канчаткова». «Так», – згадзілася яна. Нармальна. Драматург піша. Ён паглядзеў. «Прыйшла вясна канчаткова». «Так». Тое ж самае. Але ў драматурга вось паміж гэтымі рэплікамі павінна нешта быць, вось паміж імі, нешта быць такое, што не запішаш, што не растлумачыш у рэмарках. Гэта проста адразу, калі ты пачынаеш працаваць, гэта проста павінна існаваць. Я пра любога свайго героя магу расказаць пра яго мінулае і пра будучыня, калі ў яго ёсць, калі я яго не ўгробіў у канцы. Значыць, дарма смеецеся, я потым вам раскажу, што як некалькі засталіся жывымі мае героі. Таму што вось ты яго адчуваеш, гэты вобраз, характар, і няма цяжкасці сказаць, што вось як ён будзе жыць праз 10 гадоў, калі б яго пакінуў там, як Пушкін Яўгенія Анегіна. Значыць, як ён жыў раней, што ён можа, што ён не можа, што ён любіць, што не любіць. І нейкія агульныя, а проста да дробязі. Вось калі ты гэта ўсё адчуваеш пра кожнага героя, вось тады, вось тая напруга і тая інфармацыя, якая нейкім чынам перадаецца праз акцёраў да гледачоў, яна будзе. А калі ты пра гэта не ведаеш, гэта будзе злева хто гаворыць, справа што гаворыць. Гэта можна будзе назваць, ну, п'еса, але гэта не драматургія. А што тычыцца, вось, так вы засмяяліся, калі я сказаў пра тое, што расправіўся ў канцы, кожны характар зноў-такі ідзе па сваёй логіцы. Вось яго трэба адчуць, а потым адзінае, што трэба, не перашкаджаць яму. Не гвалціць яго, не прымушаць яго рабіць тое, што ён па свайму характару не будзе, не павінны рабіць. І дазваляць яму жыць і скончыць жыццё, калі яно у прамежках гэтага 60 старонак тэатральнага часу заканчваецца, скончыць так, як яму патрэбна. Ці пакінуць яго ў спакоі. «Чорная пан Нясвіжа» не глядзелі ў купалаўскім тэатры? Ну, нехта глядзеў, нехта не. Вось там ёсць такі персанаж Бжэнка, якая была падобная на Барбару Радзівіл. Значыць, ну і кароль так засумаваў адчайна пасля таго, як яна памерла, Барбара, і вельмі падобная на яе жанчына нейкая дзяўчына была, і з Кракова прывезлі, ну і яму падсунулі, як, ну, каб для суцяшэння. Яна павінна была нейкай лютай смерцю загінуць. Мнішак там, які прыдворны, які ўсё круціў, там інтрыгамі займаўся і да смерці Барбары нейкія адносіны мае. І яна. Мнішыка я утапіў, і нічога не здарылася, а потым пачаў падбірацца да яе. Вось, я яшчэ не ведаў, якім чынам я з ёй расправлюся, але тое, што яна, ну, гвалтам нейкім загіне, я быў упэўнены, проста я так задумаў на пачатку. І вось калі ўжо дабраўся да яе, раптам яна гаворыць: «За што? А пры чым тут я? Што я зрабіла?» Вось. Проста яна, як, што называецца, з гэтага віртуальнага свету, пачала на мяне наезжать. Значыць, тут я гавару: «Ціха, ціха, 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 ідзі вот к каралю, растлумач тое, што ты мне расказала, і ўсё. І вот куды ён цябе пашле, то і пойдзе». Яна благополучно засталася жывая, кароль яе грошы даваў, яна і грошы не ўзяла. І кароль абяцаў ёй, што я адпраўлю цябе, і не надо, я пешком пойду, збегчы з гэтага Нясвіжа, прападзі вы пропадам, тут немаведама, якія рэчы тут творацца, прывязлі мяне сюды, і ўсё. Вось такім чынам вобраз сам сябе захаваў. Але гэта захаваў не... Гэта логіка проста. Яе сапраўды, яе караць не было за што. Яна нічога дрэннага не зрабіла. Ну што ж, там, у 15 год мела некалькі палюбоўнікаў, ну што ж, ну, ёсць каму разбірацца з гэтым. Але гэта не аўтар павінен рабіць. Так. Я, здаецца, ўсё пра сябе расказаў. Калі ласка, давайце пагаворым. Якія у вас ёсць пытанні? Ну, першае пытанне можа быць такое. Вы вельмі шмат пісалі на гістарычную тэму. Можна сказаць, што ёсць гістарычны тэатр Дударава, тэатр беларускай гісторыі Дударава. Раскажыце трошкі пра свае вот гэтыя п'есы на гістарычную тэму. Я зразумеў. Сапраўды, гэта недзе напрыканцы, не, у сярэдзіне 90-х, вось, калі Беларусь атрымала незалежнасць, але незалежнасць проста так, калі яе абвяшчаюць, і яна не тое, што кволая, а проста не напоўнена жыццём, нерэальная. А рэч у тым, што так склаліся гістарычныя абставіны, нас пастаянна вызвалялі і пастаянна захоплівалі. То злева, то справа, то з захаду, то з усходу. І тыя добрыя дзядзі, і адны, і другія рабілі ўсё магчымае, што сказалі: «Ну, ўсё. Вось тое, што Польша, гэта ўсё нармальна, а тут у вас гісторыі ніякай не было. Тое, што Расія, вось гэта ўсё. У нас там Пётр Першы, там Іван Грозны, бачыце, колькі жонак паатруцілі і колькі крыві пралілі, ну, сапраўдныя шэкспіраўскія страсці і героі. А тут як быццам нічога не было». Я калі ў вашым узросце знаходзіўся, тое, што там князь Вітаўт, там Ягайла, Барбара Радзівіл. Так, ну, пра Каліноўскага яшчэ нешта так казалі, ну, таму што цар яго павесіў. А цар тады быў не ў пашане у рускіх у саміх. А цяпер цар у пашане ў рускіх, ну, я не ведаю, як да Каліноўскага ставіцца. А да яго ставіцца трэба так: ён быў. Гэта жа як князь Вітаўт. Яны былі, яны існавалі. І наша гісторыя ніколькі не горшая, чым гісторыя той же самай Англіі. Іншая справа, што Англіі пашчасціла больш, там праз праліў Ла-Манш цяжка было пераплыць, нават Гітлер не змог. Вось, і яна там, ну, в сярэднявечча буяла, як яна буяла ўсюды. У нас гэтага не было, але ўсё, што ў тыя часы адбывалася ва ўсім свеце, адбывалася і ў нас. І вось гэта я, ну, не тое, што паставіў сабе задачу, таму што тое, што я зрабіў, гэта і соткі няма, і адной адсоткі няма тое, што трэба зрабіць яшчэ, і тое, што вы яшчэ будзеце рабіць. Рогнеда, яна не была на сцэнічных падмостках, на сцэне. Гэта трагедыя. Не было, пра яе ніхто не пісаў. Ну так, нехта нешта казалі, там вершыкі былі, але драмы не было, трагедыі не было. Так з'явілася і п'еса, яна на пачатку была «Рогнеда и Владимир» называлась, ішла у Гародні. Здаецца, пад такім і ў «Крыніцы» друкавалася назвай. А потым я яе назваў «Палачарка», мне здаецца, больш удалая назва. Потым той жа самы «Князь Вітаўт». Ну, гаварылі, там гісторыкі нешта пісалі, але на сцэне яна не з'яўлялася. Тая ж самая Барбара Радзівіл. Гэта ж такое каханне, да драматургаў не дайшлі рукі ні ў кого. Ну, мабыць, умовы іншыя былі. Я ўжо пра гэта трошкі вышэй казаў, што на гэтыя асобу проста было табу накладзена. Таму што чалавек, які ведае сваю гісторыю, ён абавязкова сябе усведамляе грамадзянінам. Калі чалавек усведамляе сябе грамадзянінам, ён ведае, дзе яго радзіма. Тут гэтага не было патрэбна. З гэтым проста змагаліся. Як змагаліся зусім беларусы. Скажыце, калі ласка, а вот былі ж прагрэсіўнымі такія п'есы, як «На галіце святога Георгія», там Віта Брэвіса, «На галіце святога Георгія», «Кабарэ», «Дэтэктыў». Я лічу вось што. Я лічу, што гістарычныя асобы, якія пра сябе заявілі, ці ў дадатным сэнсе, ці ў адмоўным, яны патрабуюць да сябе павагі. І пра нейкія рэчы, калі ты пішаш пра князёўну, нейкія рэчы проста ты сабе як мастак павінен проста не дазваляць. А калі дазваляеш, значыць, ты нешта парушаеш. Тут не ў сэнсе, гэта не цэнзура ніякая. Гэта, хутчэй за ўсё, унутраная рэдактура. Я ведаю, над чым можна смяяцца, над чым нельга смяяцца. Што, дзе можна экспериментировать, а дзе нельга. Я лічу, што, допустим, ну, выставить у той же самой, заместо там, выставить Гитлера в нейкай комедии, так, как усе лежали хохотом от хохоту, ну, па-першае, не атрымаецца. А па-другое, самое галоўнае, навошта? Можна, допустим, про Освенцим написать, як там, ну, что там нейкія смешныя рэчы адбываліся, ці гісторыі кахання былі. Былі! І смешныя рэчы адбываліся. Але нельга. Я хацеў растлумачыць, чаму нельга, і так слова не зайшоў. Проста нельга. Вяртаючыся зноў-такі да гісторыі, мяне часта папракаюць у тым, што так не было, як ты мог. Нават людзі, якія да мяне з павагай ставяцца, значыць, у «Палачанцы» там паміж Рагнедай і Владимиром, оказывается, каханне было. І просто там гэтыя дзяржаўныя інтрыгі, дзяржаўныя там, не казала я тых слоў, якія запісаны у летапісы, што не разую рабыніча сына, сына рабыні. Першае, па Шекспіру, даруйце за такія паралелі, па Шекспіру вывучаць гісторыю Англіі гэта недарэчна, гэта дурнота проста. Калі хочаш вельмі дакладна ведаць гісторыю, у архівы, у навукова-даследчыя інстытуты, і там, калі Калі ласка. А творы мастацтва, яны не для таго, каб чалавек дасканала ведаў гісторыю. Яны для таго, каб яе апаэтызаваць. Каб людзі ведалі, пасля каго яны прыйшлі, што тут было на гэтым кавалачку зямлі 400, 500, 1000, 1500 гадоў таму. Вось. І гэта вымагае і адказнасці, і сур'ёзу. Што тычыцца той же самай «Палачанкі», гэта было, калі я не памыляюся, здаецца, у нейкім летапісе запісана, ці ў Іпацеўскім, ці яшчэ ў нейкім, праз ці 120, ці 150 гадоў. Раней відэо не было, вось гэтага таксама не было, што заснялі, як там адбывалася. Проста перадавалі з пакалення ў пакаленне, што вось гэта адбылося, там зайшоў Владимир, Полац спаліў, яе там у адным летапісе, што на вачах у бацькоў згвалціў, у іншым гэта інакш. Ну, гэта зноў-такі, гэта можна давяраць, таму што это бліжэй па часе 120 гадоў. Але як там было, ніхто не ведае. Сапраўды. Я на гэта знайшоў такі адказ. Нікому я не дакажу, што было менавіта так, як у мяне. Але ніхто мне не дакажа таксама, што так, як у мяне, не было. Праўда, Ілья Львовіч Курган, это наш выдатны былы дыктар і педагог тэатральны, ён сказаў: «Ну, говорит, яны ў цябе, говорит, там, из Новгорода у Полоцк, из Полоцка у Новгород, говорит, як суседзі па адной пляцоўцы, так, ходят туды-сюды». Я кажу: «Ілья Львовіч, вы першы, хто гэта заўважыў». Хаця я пра гэта думаў, там ўсё ж такі, я нават лінейкай мерыў і прыкідаў, там 400 кіламетраў, 400 кіламетраў па тых так проста не праскажаш. Ну, 200 туды, 200 туды, яны па цэнтру недзе сустракаюцца. Это я для сябе так. Мастацкая умоўнасць. Конечно. Зноў-такі, калі пра таго ж князя Вітаўта пісаць, значыць, ну, гэта тады трэба з адным героем пісаць п'ес 80. А калі одну п'есу, дык даводзіцца час сціскаць. Вось ён адбываўся на працягу, допустим, 30 гадоў, а табе трэба, каб гэта адбылося за год, і там за паўгода. Значыць, ну і для гэтага ісці трэба на нейкія парушэнні гістарычнай праўды. Вось. Ну, гэта не парушэнне гістарычнай праўды, гэта проста зноў-такі мой погляд на тое, што адбывалася, маё ўяўленне. Дарэчы, той жанчыне, якая адукаваная, беларуска сапраўдная, я задаў пытанне, калі яна пачала мяне бэсціць за тое, што як я мог, ну, нейкім чынам апраўдаць Владимира, што не ён вінаваты, а там, ну, вось недарэчнасць такая, ракавыя абставіны шэкспіраўскія, якія сышліся, што ён сапраўды да яе нас ехаў са сватамі, вось, а бацька вырашыў яе аддаць за Яраполка ў Кіев. І з гэтага пачалася вайна і ўсё. Я ёй задаў пытанне у адказ, кажу: «Скажыце толькі сумленна, і якая гісторыя вам больш даспадобы, вось як жанчыне, як чалавеку, ці тая, якая адбывалася, вось, сапраўды, што проста паслаў сватоў, яна яго нафиг паслала, прабачце, значыць, ён наляцеў там і натварыў бед, а пасля святым стаў. Ці тая, якую я прыдумаў, хоць гэта неправда?» Яна, праўда, сумленна сказала: «Вот, конечно, ваша». Я говорю: «Тады пытання у мяне да вас больш няма». Спадар Аляксей, пісалі вы п'есы на заказ? Дзякую. Пісаў. Таксама дзякуй. Вось апошняя п'еса акурат пад заказ. Звычайна, я ніколі пад заказ не пісаў. Але зноў-такі, што такое вы маеце пад заказ? Гэта як? Спецыяльны заказ. Гэта як пад заказ? Калі прыходзяць да цябе, кажуць: «Вось напішаш п'есу пра тое, тое, вось задатак». Вось гэта пад заказ, я лічу. А калі скажуць: «Напішаш п'есу пра тое, тое». Я гавару: «Добра, вось задатак», гавару: «Задатак». Мне здаецца, гэта не пад заказ. Дык вось, апошні раз, то другі выпадак адбыўся. У Магілёве было 115-годдзя іх тэатра, там сапраўды адрэстаўрыравалі тэатр такім, якім ён быў у канцы пазамінулага стагоддзя. І я там выступаў і казаў, што вось пра горад Магілёў, горад Магілёў заслужыў таго, каб стаць горадам героем. І вот добра, каб на гэтай цудоўнай сцэне з'явілася п'еса пра вайну. Ну, я меў на ўвазе ўнутры, што пастаўце радавыя. Устаў губернатар і кажа: «Алексей Анатольевич, пытання няма. Вы пішаце арыгінальную толькі п'есу, а мы яе тут ставім». Што ў гэтым выпадку было рабіць? П'есу я напісаў. Яны, хутчэй за ўсё, яе не паставяць. Вось я зараз з'яўляюсь мастацкім кіраўніком тэатра беларускай арміі, які адкрываецца. Вось. Так што я яе сам ставлю. Як называецца, друкаваны? Я не ведаю пакуль яшчэ, як называецца, таму што там некалькі назваў ёсць, я не ведаю, што як будзе называцца. Адну назву я напісаў «Магіла льва», але Наталля нейкая ўжо, ну, злавесная. Будьце ласкавы, некалькі слоў пра ваша супрацоўніцтва з Купалаўскім тэатрам. О, некалькі слоў пра супрацоўніцтва з Купалаўскім тэатрам. Тут некалькі слоў не абыдзешся, таму што першая п'еса, якая была пастаўлена, усе п'есы, якія пастаўлены ў Купалаўскім тэатры, мелі вельмі шырокі рэзананс. Самае галоўнае, што вельмі доўга яны заўсёды ішлі і карысталіся поспехам у гледачоў. Усе без выключэння. Той же самы «Парог» прайшоў ці 300, ці нават з нечым раз. «Вечар», «Радавыя», вось цяпер ідзе «Кім». Не глядзелі «Кім»? Глядзелі. Вось, заўсміхаліся адразу. Значыць, чамусьці маладым дзяўчаткам гэта, ну, так п'еса падабаецца, ну так, просто недзе падскочылі у мяне у рускім тэатры дзве студэнткі: «Алексей Анатольевич, аж я». Я говорю: «Што вам там спадабалася такое?» Ну, потым, калі я падумаў, я зразумеў, што там спадабалася. Там ёсць тое, раней было, значыць, как по-русски кажучы, с милым рай и в шалаше. То есть, вот, главное, каб каханне, а тады, пожалуйста, калі ласка, хоць у будан. Абы каханне было. І вось сучаснае вашага ўзроста і ніжэй каханне. І ў будане одну ноч. А далей за руку і ў палац. Вось там усё гэта ёсць. Але калі без жартаў, што там ёсць, там просто добрая думка. Я не думаў пра гэта, калі пісаў і калі там добрая думка. Калі з'яўляецца каханне, пачвары перастаюць пачварамі быць. Гэта сапраўды момант так. Не мабыць, а што я кажу? Конечно, так. Вось. Калі яно знікае, то пачварства надыходзіць. Ну, я там, там же і «Чорная панна Нясвіжа» пастаўлена, вось, «Князь Вітаўт». Так што хто з знакамітых драматургаў вам спадабаўся і за што? Я люблю Чэхава як драматурга. Ён драматург усюды. І ў апавяданнях сваіх. Вось, пачытайце, вось у яго паміж гэтым ён ну, зусім вось, апавяданні яго пачытайце, самыя смешныя. Там такія характары за гэтым стаяць, такое жыццё, такое веданне глыбіннага чалавека, вось, што я просто дзіву даюся. Мне рукі апускаюцца, мне далей працаваць не хочацца, таму што ён усё сказаў. Ён усё сказаў. Сам таго не ведаеш. І да яго прычапіцца няма за што. Просто няма за што. Ён усюды казаў праўду пра нас. Я маю на тых, хто сябе легкадумна, з гонарам называе гомо сапіенс. Ну, люблю Вампілова. З нашых, канешне, бліжэй за ўсё Андрэй Ягоравіч Макаёнаў. У яго ён па-сапраўднаму драматург. Ён такі энергічны. У яго ва ўсім, нават у тым, што дзе непарадак нейкі, што называецца, ён заўсёды это ставіў гэта праблему так востра, гучна, зычна, вось, пра это гаварыў. Я багата чаму яго навучыўся. Драматург павінен быць вельмі актыўным. Ну, для того, каб актыўнасць суадносілася з твоя актыўнасць, калі яна высокая, суадносілася, была гарманічна, она павінна суадносіцца з праблемамі, якія ты падымаеш, якія ставіш. Вось. А і Андрэй Ягоравіч, конечно, быў і чалавекам свайго часу. Ну, з другога боку, тады было б сказаць, што нешта у нашай уладзе не тое, тады гэта было, за гэта ўжо можна было загрымець куды заўгодна. Вось. Ён гэта сабе дазваляў. Чым абумоўлена такая любоў да абрэвіятуры? Кіеў, Люція, цяпер якая? КАП? Якая яшчэ і КАП? Какая КАП? Это просто так написано? Ці как? Кто писал эту записку? Не ведаю, не ведаю, не ведаю. Тут ніякай любові нема, хаця я ўсё жыццё, як з дзяцінства я пад абрэвіятурамі пражыў. Вось. І, значыць, любові у мяне да іх няма. І гэта можна у тым же самым Кіме заўважыць, когда вы говорите, что такое аббревиатура, не ведаю, двоечница. Это, говорит, скарочаны, и он кажа, вот, говорит, КПСС, СССР, НКВД, ЙОКЛМН, ЙОПРСП. Вот, а это что, это не ведаю, что. Тут такое стаўленне да іх даволі аблегчанае. Урэшце, чалавек не павінен абрэвіятурай карыстацца. Калі гэта партыя, значит партыя, трэба казаць. Калі гэта, ну, нешта іншае, значит. А што тычыцца Люці, гэта абсалютна выпадкова. Неяк сядзелі мы на вельмі сумным мерапрыемстве. Это было сорокавіны народнага артыста Лебедзева з тэатра юнага гледача. Я там пачынаў як акцёр, я там загадчыкам літаратурнай часткі працаваў. І сядзіць ужо, ну, пенсіянерка, на даўным-даўно ў тэатры не працуе, заслужаная артыстка Людмила Тимофеевна. Людмила Тимофеевна, ой, Людмила Ефимовна Тимофеева. Людмила Тимофеева. Вот. Я гляджу, что, ну, прыгожа, она так добра захавалася, ну, што на сцэну зараз і ўсё будзе нармальна. І думаю, вось сапраўды, ну, прападае матэрыял. Вось напісаць бы п'есу пра яе, і як вось п'есу пра былую актрысу, вядомую, якая цяпер, ну, жыве іншым жыццём, таму што ёй ужо не больш не менш 70 гадоў недавно было. І назваць яе, вось, яе, і раптам мяне склаліся яе першыя літары з імя і две другія з прозвішча. Я яе склаў і атрымалася Люці. Вось, ну, пасля гэтага я напісаў п'есу, даў яе чытаць. Але яна не хоча іграць. Калі вы працуеце над гістарычнымі п'есамі, ці вышукваеце ў усіх крыніцах, летапісы, конечно, конечно. Конечно. Альбо у вас склаўся ўжо нейкі дасканалы гістарычны світапогляд, і вам досыць прочы. Не, я, калі працаваў над князем Вітаўтам, я не вылазіў у Леніна, нацыянальнай бібліятэкі. Просто не вылазіў. Я там сядзеў, там гэтыя паганскія абряды круціў, значыць, чытаў пра Вітаўта, пра Ягаеву, там глядзеў нейкія там малюнкі. Гэта абужае тваю генетычную памяць. Таму што я гледачы, якія былі. Гэта натхняе, як бы можна сказаць. Але «Чорную панну Нясвіжа» я спачатку напісаў, а потым пабываў у Нясвіжы. Такое таксама бывае. Як вы ставіцеся да постмадэрну? Я і да мадэрну дрэнна стаўлюся, а да пост ужо зачем? Это жарты жартамі, але вы разумееце, трэба, ну, мадэрнізацыя ўсяго, яна павінна адбывацца, конечно, але яна павінна адбывацца эвалюцыйным шляхам. Уяўляеце, калі б вас па вясне усіх выпусціць па вясне у пушкінскую эпоху. Не знаю, як вы, але у іх было ўсіх там крыша поехала. Потому что, ну, что же, вы разумееце, чаму. Таму я не люблю, я, мабыць, выхаваны так, я так гляджу на свет. Я не разумею, калі пішуць жаночы партрэт, чаму трэба твар вось так вось разрэзаць на чатыры часткі і адну апусціць туды, адну сюды, трэцюю сюды, потым да шчок ногі прыставіць і назваць гэта партрэт прыгожай жанчыны. Я не разумею гэтага. І рэч не ў тым, я гатовы сябе дурнем прызнаць, кім заўгодна. Вось. І я не баюся гэтага. Але заўсёды, калі я прызнаю сябе дурнем, я ўспамінаю Андэрсена, памятаеце хлопчыка? Калі ўсе каралёў хвалілі яго строі, а гэты дурны взяў і сказаў: «Ты голы». Быў я некалі ў Парыжы і зайшоў, апынуўся ў зале, я спакойна стаўлюся да ўсяго, а ў зале тых самых імпрэсіяністаў. Рэч не ў тым, што я надта захапляюся там і Дега, і ці Ван Гогам, ці, не ў тым справа. Мне стала цёпла адразу. Вось я хаджу, а там, здаецца, хаця на вуліцы там кандыцыянеры працуюць, на вуліцы гарачыня была, значыць, мне стала цёпла, мне адтуль выходзіць не хацелася. Там душа ёсць. Яны пакутавалі, калі гэта стваралі. Ці калі не пакутавалі, дык радаваліся, ці ўзнёслымі нейкімі былі. І потым вось каля гэтага залу, это, па-першае, этот самый палац мастацтва, это в Помпіду, там это са шкла, бетон, вось, ён такі. Я прыйшоў у зал сучаснага французскага выяўленчага мастацтва. І мне там стало холодно адразу. Вот тое, што я вам расказаў перад гэтым, нешта я бачыў і там. І вы разумееце, што мяне яшчэ абурае? Я так магу. Вось так, як імпрэсіяністы, не магу. Вось як і Шылаў, яго чамусьці усе мастакі не любяць. Я аднойчы сказаў, на мяне паглядзелі як на придурка нейкага. Каго ты? Я так не магу. А вось тое, што я вам расказаў, я магу. Вось. А калі яшчэ паганы настрой будзе, дык я яшчэ не тое. А зраблю. А ўзяць гэта ў рамачку і павесіць, і напісаць. Вось. Я заўсёды, я не разумею, вось, людзі, чорны квадрат, ну дурят народ. 100 лет. Вот. Чорны квадрат. Я так магу. З вас усе так могуць. Я аднойчы з адной жанчынай спрачаліся. Вы понимаете, это не надо подходить как к искусству. Я говорю, коли это не, как к искусству не надо подходить, тогда что это такое? Это, как она сказала, новое там, ну, карацей кажучы, я чытаў пра «Чорны квадрат», значыць, у адной, значыць, аналітыка, мастацтвазнаўца, і нават не наша, высокая. Цытую, запомніў, цытую: «Черный квадрат – это не изображение черного квадрата на белом фоне, а действительно черный квадрат на белом фоне. Это не изображение действительности, а действительно действительность». Жванецкий. Так, спрачаліся, я кажу, ну я возьму, ну ладно, уже не буду черный квадрат, как бы не, ну я возьму, намалюю черную трапецию, ці голубую яшчэ лепш. Говорю, возьму рамочку, набежу черный круг, там, калі я не маляваў, там, ну яшчэ, не, я яшчэ нешта, ось так ось намалюю, подпишу и развешу в Купаловском театре на премьере своей. Она говорит: «Да вы зря смеетесь, попробуйте. А если, говорит, цену еще хорошую поставите, разберут». Я тогда подумал, подумал, думаю, мабыць, яна мае рацыю. Але нават калі яна мае рацыю, это лишний раз доказывает, что тое, что я, что это не мастацтва, я маю рацыю. Як вы ставіцеся да Курэйчыка? Ведаеце, ў чым справа? Значыць, я не адмоўлю яму ў тым, што ён профі. Ён усё робіць такім чынам, што цяжка нават, ну, нешта таксама сказаць, што это не тое. Там усё тое. Але ёсць два шляхі да гледача, да чытача. Шляхі ось адсюль і да вас. Гэта адгукнецца абавязкова, калі так ёсць. Так было ва ўсіх. Спачатку паступова, паступова, паступова заваёўваюць. Гэтае пытанне я мне надакучыла адказваць. Вось на гэтае пытанне. Я кажу, што ты мяне пытаешся? Ты ж чытаў? Не чытаў. Глядзеў? Не глядзеў. Не чытаў, не глядзеў, а ведаю, што геній. Гэта называецца, я не ведаю, піяр, ці яшчэ нешта. Перспектывы ў гэтай я не бачу. І ўрэшце рэшт, хто задаваў гэта пытанне, што-небудзь чыталі, бачылі? Цішыня. Я думаю, что бачылі, просто. Просто я их напалохаў, да, сваім адношэннем. Не бойтеся, не бойтеся. Чыталі, бачылі. Я нормально да яго стаўлюся. Я яго пачытаў, ён мне спадабаўся, але ведаеце што? Што нельга, каб пра цябе раней ішла гаворка, чым нехта пачытае твой твор. Ён мне ніякі не канкурент. Значит, я ему не зайздрошчу, і ўрэшце рэшт, калі яго ўсё будзе добра, я толькі буду радавацца. Але я вельмі ў гэтым сумняваюся. Доходит до премьеры, приходят гледачы и кажут: «Ты ж, ну, что-то тут не то». Я говорю: «А что не то? Ну что не то?» Ну, говорит, мерзости много. Вот, говорит, не, ну, а, пачуцця, чалавек не пакутае. Не ведаю, можа, гэта перспектыва ўсёй драматургіі. Можа быць, тады асабіста мне сумна. Раскажыце, калі ласка, як узнікла задума, як пісалася п'еса «Радавыя»? Значыць, задума узнікла такім чынам, я папярэдне спусціў, мабыць, другі раз. Міністэрства культуры там да 40-годдзя хадзіла па драматургах і, значыць, заказвала п'есы да 40-годдзя. Я адмовіўся ў гэтым удзельнічаць, а потым успомніў, што мне расказваў бацька, успомніў всю літаратуру, якую чытаў. І вось на гэтым, мабыць, гэта п'еса і стварылася. Я не буду адмаўляць, што калі б я не чытаў твораў Васіля Владимировича Быкова, Астаф'ева Віктора, які меў гонар быць знаёмы, і нават кніжку мае добра. Тую ж самую «Я з вогненнай вёскі», я не думаю, што яна б з'явілася, таму што тут нейкае абагульненне такое уласнае, праз сябе прапушчанае было. Ну, пісалася, пісалася, як вам сказаць, пісалася лёгка, таму што пісалася, адчуваў я сябе пры гэтым даволі цяжка. Некалькі разоў я плакаў проста над лёсам сваіх герояў. А гэта таксама не праходзіць без следа. І нейкім чынам гэта перадаецца, таму яна хвалюе цяпер. Растлумачылі, пры чым тут КАП. Клуб аматараў пары. Юбілейны вечар Владимир Тур'ян. А я думаю, хто-небудзь з вас пра клуб ведае. Што наконт вашых жыццёвых універсітетаў? Якую установу скончылі, дзе і каго вучыліся пісаць? Калі пачыналі? Каго лічыце сапраўдным настаўнікам? Значыць, я скончыў, ён тады называўся Беларускі дзяржаўны тэатральна-мастацкі інстытут, цяпер гэта Акадэмія мастацтваў. Я па адукацыі акцёр драмы і кіно. Але працаваў акцёрам толькі 3 гады. Значыць, пісаць я пачаў рана. І сваё прозвішча надрукаванае я ўбачыў тады, калі мне было 15 гадоў. У раённай газеце «Дняпроўская праўда». Это неяк дастаў я гэту газету, я ў мяне не маю, у бібліятэцы проста адкрыў, і калі заўважыў, адразу вось адчуў сябе 15-гадовым, як бы мяне кінула на 40 гадоў таму. Гумарэскі такія невялікія апавяданні, потым у інстытуце апавяданні ўжо друкаваліся у «Маладосці» і ў іншых часопісах, пачаў п'есы пісаць. У 79-м годзе прынялі ў Саюз пісьменнікаў. Каго лічыце сапраўдным настаўнікам? Васіль Шукшын. З нашых, хутчэй за ўсё, Янка Брыль. Быкаў. Мне здаецца, што галоўная функцыя тэатра выхоўваць людзей, гуманізаваць грамадства, што да сённяшняга моманту дык разняволіць чалавека. Здаецца, сёння беларускі тэатр зусім не спраўляецца з гэтай задачай. Якое ваше меркаванне? Ён ніколі не спраўляўся з гэтай задачай. Але ускладваць на тэатр вялікія надзеі не выпадае. Калі ў тэатры вось князь Вітаўт прайшоў ужо недзе разоў 120. Допустим, 100 разоў прайшоў спектакль. Это багата, это шчаслівы лёс у спектакля. Там 700 мест. Колькі паглядзела? 70 тысяч, так? Это зусім мало. Тэатр, ён патрэбны, але якія яго функцыі сапраўдныя, нельга на яго ўскладваць вялікія надзеі. Гэта рэч элітарная. І багата людзей, калі апынуцца нават у тэатры, яны амаль нічога не зразумеюць, нават калі з З імі размаўляць і на мове, зразумелай для ўсіх. А ці спраўляецца сёння? Я ведаю толькі адно. Дрэнна, калі тэатр гоніцца за поспехам і стараецца дагадзіць гледачу. Дрэнна. Але дрэнна і тое, калі ён зусім не зразумелы гледачу. Ці зразумелы толькі двум-тром вось такім мастацтвазнаўцам, як я цытаваў тых, хто пра квадрат чорны пісаў. Яны можуць напісаць пра ўсё, што заўгодна. Ці так, як заказана. Адно я ведаю, толькі тэатр вельмі патрэбны грамадству, вельмі патрэбны. І ён ніколі не знікне, таму што наша ўсё жыццё складаецца з тэатра. І ён ідзе паралельна. Акрамя чытання п'есы, уж яшчэ што не любіць. Багата чаго не люблю, навошта я тут вось столькі часу стараюся вам спадабацца, навошта я буду вам Я нічым не адрозніваюся ад астатніх людзей. І некалі Васіль Уладзіміравіч Быкаў, здаецца, казаў, што живая клетка імкнецца, каб ёй было камфортна і быць у спакоі. То есть нічога не рабіць. Ось. Таму вось калі нічога не рабіць, гэта я люблю. Калі рабіць, што нешта трэба, не, гэта я не люблю. Як пры гэтым можна кіраваць саюзам тэатральных дзеячаў? А гэта неабходнасць проста. Чаму з апошнім часам тэатральны сезон у Купалаўскім тэатры пачынаецца не з Паўлінкі? А што ён пачынаецца? З князя Вітаўта? З Паўлінкі ці з князя Вітаўта? Ну, князь Вітаўт таксама не слабы спектакль. Я абсалютна індыферэнтна стаўлюся да таго, хто напісаў гэту п'есу і хто яе паставіў. Гэта наш герой. Гэта князь. Пры ўсёй маёй павазе да сялянства, я сам сялянскі хлопец, сам селянін. Вось. Усё ж такі, на сцэне спачатку князёў трэба паказваць, а потым всё остальное. Тут, але праблемы тут ніякай не мае, там можа выпадкам, гэта не палітыка. Ці знаёмы вы з творчасцю украінскіх літаратараў Александра Ерванца? П'еса «Цягнік на Вялікдзень» была друкавана ў «Две слова». Не знаёмы, не чытаў. Якое ваше стаўленне да яго драматургіі? Ні, да яго не магу сказаць, я не знаёмы, на жаль, з ім. А вось у Ярослав Стельмах, гэта мой сябра блізкі, ён ужо хутка 4 гады як прайшоў жыцця трагічна. І я пераклаў з украінскай мовы яго п'есу «Каханне ў стылі барока». Раю паглядзець. Лёгкая, такая жвавая, хуліганістая і з добрым гумаром. Як вы ставіцеся да Сяргея Кавалёва? Хорошо стаўлюся. Як да драматурга, як да асобы нармальна стаўлюся. І тое, што ён робіць, гэта вельмі патрэбна. І ён таксама распрацоўвае гістарычную тэму. Але мяне да яго як да по прафесіі, не, потому што ён робіць, і як да асобы, мяне да яго вельмі сяброўскія аднастаўленні, а вось калі ўжо так по прафесіі, нешта б я мог бы яму параіць. А можа і не трэба, таму што ён жа Кавалёў і Дудараў, так што піша па-свойму. Але думаю, што тым рэжысёрам, якія ставяць, не так проста з яго матэрыялам працаваць. Ён навуковец. Існуе шмат спрэчак наконт таго, хто з'яўляецца галоўным героем у Кіме. Што ж, Каралёў ці Кім? Галоўны герой у Кіме Кім. Каралёва завуць Каралёў Ігор Михайлович. Кім. А Кіма завуць проста Кім. Галоўны герой там надзвычай складаным нашым свеце, заблытаным, тупым, нейкім пачварным проста. Вось гэта самае галоўнае, якім выжыць і застацца чалавекам проста немагчыма, але імкнуцца трэба. Таму і ўвогуле галоўнымі героямі павінны быць усе. Тады драматургія нечага вартая. Калі ласка, раскажыце аб вашых адносінах да стану сучаснай беларускай драматургіі. Дзякую. Беларуская драматургія, як і драматургія ўвогуле, я пачну з таго, працягну тым, што казаў вышэй. Гэта вельмі складаны жанр. Драматургія заўсёды была дэфіцытам. Яна цяпер дэфіцыт, дэфіцытам не будзе. Пішуць п'ес багата. Кожны, можа, вось толькі Алесь Пяшкевіч не пісаў п'есы, пісаў, не пісаў. Можа, Пашкевіч толькі не спрабаваў пісаць п'есы, а так кожны літаратар спрабуе напісаць п'есу, спрабуе апынуцца на пазмостках сцэны. Вось. Гэта рэдка ў каго атрымліваецца. І таму драматургія это заўсёды дэфіцыт. Мне цяжка сказаць, вы ўжо самі назвалі тых, хто засвяціўся нейкім чынам, хто працуе. Але іх мала. Аднак ва ўсе часы лідарам на ўсесаюзнай сцэне, а гэта трапіць туды і заваяваць Маскву, цяжка было не толькі Наполеону. Але лідар з беларускай драматургіі заўсёды там быў. Я магу прыгадаць Кандрата Кандратавіча Крапіву, Макаёнка, Петрашкевіч, Дзяленцік, хоць адной п'есы, «Ваш пакорлівы слуга», Матукоўскі, які шырока ішоў. Гэта мы багацейшыя па лідарству, ва ўсякім выпадку у мінулых часах, чым тыя ж самыя украінцы. Я ўжо не кажу пра іншых. А цяпер жа іншы час. Цяпер мы жывем у сваёй краіне, і багата што ў Расіі проста незразумела, не зразумеюць. Вось «Магіле князя Вітаўта» тут карыстаецца страшэнным поспехам. У Маскве паглядзелі нешта яны не зразумелі. Ці было у вас такое, што старыя творы вы пачынаеце ненавідзець або хаця б гадзіцца іх? Не. Дзякуй Богу, у мяне такога не было. Іншае было іншае, што чытаеш, вось, але гэта да п'ес не, што, божа мой, які ты наіўны быў. Ну так што ж вам сказаць? Адно справа, калі ты пішаш і табе 18 гадоў, а іншая справа, калі табе 50 гадоў. Але не было ў мяне такога, каб, што называецца, каб я гадзіўся. Божа мой, што это? Не было. Не прысвячаў я Леаніду Ільічу ніякіх твораў. І прэміі, з якія я атрымліваў, я спачатку за тое, што стварыў, атрымліваў спачатку гузакі за гэта, а потым прэміі. Так што я іх заслужана атрымліваў. І гузакі, і прэміі. А пераглядаць нечага, я, па-першае, не стаў бы, і потым гэта немагчыма. Я вам раскажу такі эпізод, у Радавых, недзе, дзе адбываецца ўжо, напрыканцы вайны, недзе за тыдзень, за два да перамогі. І там адзін салдат кажа: Дай спіч». Што? «Дай запалак, які прыкурыць трэба». Франтавік адзін глядзеў, это Барыс Іванавіч Бур'ян, наш выдатны тэатральны крытык, і он франтавік, сапраўды франтавік. І ён піша у рэцэнзіі, выдатная рэцэнзія, я памятаю, была, піша, говорит: «Якія запалкі? Хто іх тады выпускаў? Мы ж прикуривали, тым больш у Германії, у кожнага салдата была запальнічка свая, іх там было дастаткова ў Германії. Або крэсіва гэта. Але запалкамі ніхто не карыстаўся, нават калі яны былі, іх не было. Але нават калі былі, яны ж мнуцца, потым яны прамакаюць». Неправда. Чистой воды неправда. Я думаю, вось буду перавыдаваць п'есу, і я запалкі замяню на запальнічку. Чытаю, а потым думаю: не, гэта мой ляпсус, гэта моя памылка, запальнічка ну ніяк не лезе, і няхай гэта застанецца. Ну, але, праўда, ён напісаў потым, гаворыць, але дзіва дзіўнае, мяне гэта зусім не раздражняе, таму што ў астатнім праўда. Вось гэта самае галоўнае. Таму, дзякуй Богу, не гадзіўся, чаго вам жадаю. Чаму ў вашым перакладзе «Каханне ў стылі барока» такая макаранічная мова? Перакладзіце, когда что такое макаранічная? Шматмоўе. А, шматмоўе. Украінская, мабыць, і беларуская. А, ну ясна. Вы бачыце, які я неук. Значыць, а што тут такога? З'ездзіце на Гомельшчыну, і вы гэту макаранічную мову пачуеце. І потым гэта там увогуле там макаранічнае ўсё. А, што такое? Гэта мастацкі прыём, рэжысёрская прыдумка ці трафарэт да нашага часу? Не, гэта не рэжысёрская прыдумка, гэта я сам прыдумаў, сам рабіў свядома, выбіраючы, каб, ну, адценне такое даць украінскае. І потым, ну, як вам сказаць, там у самым матэрыяле там багата цытат такіх з Шэкспіра, з Чэхава, з Пушкіна там, вось, і мне падалося, што гэта, ну, да месца, і ва всяком выпадку мяне гэта не раздражняла, мне здаецца, гэта гледачам падабаецца. З дзяцінства закахаўся у вашу п'есу «Радавыя». Дзякуй. Ці быў у вобразе верніка прататып? Прататып у вобразе Саляніка — гэта вернік сам. Я ведаю, што калі Хрыстос сказаў: «Не ўбі, не забі», гэта адносіцца да ўсяго. Іншая справа, што вытрымаць гэта проста немагчыма. На гэтым і спрэчка, канфлікт з Дугінам. Што мне рабіць, калі на мяне нападаюць? Я нікога ніколі не заб'ю і не ўкраду нічога. Што мне рабіць? Гэта вельмі складаны адказ. Гэта вельмі. І чалавек мае права адмовіцца браць у рукі зброю. Цяпер гэта ідзе, на альтэрнатыўную службу прызываюць, але чалавек кожны мае права не ўдзельнічаць у канфлікце. Ведаеце, што калі чалавек забівае, не давядзі Бог, то як бы гэта ни адбылося, нават абараняючы сваю радзіму, свой дом, сваю сям'ю, свайго дзіцёнка, ўсё адно нешта адбываецца. З ім таксама здарылася бяда. Ён у гэтым не вінаваты, але з ім здарылася. Я не кажу, што это грэх. З ім здарылася бяда. Чалавек, які перайшоў гэту мяжу, ён ужо іншы, ён ужо іншым робіцца. І прыкладаў таму шмат, на жаль. Тая ж самая афганскі сіндром, чачэнскі, дзякуй Богу, што это. Яны адтуль усе франтавікі, яны вярнуліся з парушанай псіхікай. Таму гэта вельмі складанае пытанне. І я тут магу, ведаеце, і у ересь упасці. Я разумею, што на кожным ракетаносцы, на падводнай лодцы там павінен не быць куток, дзе гарыць лампадка, там абраз стаіць. Калі там яшчэ святар прысутнічае, ці капелан там, які раней быў у войску, это яшчэ лепш, это выдатна проста, які можа з табой пагаварыць, ты можаш памаліцца. Гэта я разумею, гэта абавязкова патрэбна. Але я не разумею, калі ракетны крейсер, які можа знішчыць паўсвета, асвячаюць. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, я не разумею гэта. Госпадзі, даруй мне у пост, і такія рэчы кажу. Скажыце, калі ласка, ці здымаліся вы ў фільмах «Белыя росы»? А вы што, фільм «Белыя росы» не глядзелі? Вы бачыце, якая рэакцыя у іх, які папулярны фільм, што нават пытанне гэта недарэчным здаецца, што фільм. Я здымаўся ў фільме «Белыя росы», але эпізод не ўвайшоў у фільм. Рэч не ў тым, што я дрэнна зняўся. Там не ўвайшоў эпізод і сустрэча, выдатны эпізод з Карачанцавым і Какшэнавым, калі вось Сашка прыляцеў, прыходзіць у вёску, а там нікога няма. І ён ходзіць, там дзверы паадчынены, но іх ужо перасялілі. А адзін бацька там сядзіць. Вось. Яны сустракаюцца каля калодзежа. І гэта знята было і, не ўвайшоў у фільм, там нейкія законы. А зняўся я такім чынам. Землятрус, які там здымалі, прабілі экспедыцыю аж не на Курыльскую гряду. Апошні, да, менавіта там. Вось там напісаў я шапятан, просто так, ад фонаря, каб падалі яго закінуць. А яны прабілі экспедыцыю. Як даведаўся, я кажу: «Всё, бярыце мяне». Значит, думаю, цяжка там, это, там, сродкі. Я говорю: «Значит так, вы там будете здымаць директора рыбкомбината, я профессиональный актер, этот эпизод буду играть я». Взяли и здымали там. Это там эпизод был такой, приходит Сашка звольняться. Ну и той говорит, ну и есть. Говорит, колодец же не водички попи, але когда вернешься назад, возьму только грузчиком. Ну, вот так, сняли, привезли, але ў фильм не вошел. Так что Что? Чаму вы такі сціплы? Слушайте, ну, прышліце яшчэ тлумачэнне, у чым гэта праяўляецца. Што значыць сціплы? Шановны Аляксей Ануфрыевіч, вы перакладалі на беларускую мову п'есы Курэйчыка. Што вы можаце сказаць наконт гэтага? І тут я бачу, у зале сядзіць ці паклонніца, ці паклоннік Курэйчыка. Значит, это вот пытанне. П'есы Курэйчыка я не перакладаў. Іншая справа, што п'есу першую я дапамог яму перакласці, на, да, згублены рай, для Купалаўскага тэатра. І ён беларускай мовы слаба ведаў, можа, і цяпер слаба ведае, але, як вы бачылі, мяне у цітрах ці у праграмцы няма. Я гэта зрабіў і сказаў яму, што я спадзяюся, што далей ты будзеш гэта рабіць сам. Усё. Больше я нічога яго не перакладаў. І потым я пачну з таго, я не адмаўляў яму, што ён прафесіянальны чалавек. І ніколі гэтага не буду адмаўляць. Яшчэ пытанне. Што больш у тэатры выхапляе, што прымушае вас все-таки працаваць, пісаць і пісаць п'есы, што самае галоўнае, што вас трымае, вот як драматурга для тэатра, таму што у вас Што, ну, гэта мой жыццёвы шлях, гэта мой лёс, гэта мой хлеб. Што тут казаць? Я ўжо пачаў так злавесна жартаваць. Што, слухай, пойдзем, там у мяне сёння прэм'ера, я говорю: «Старик, ведаеш што, больш за ўсё ў жыцці я тэатр не люблю». Гэта жарт, конечно, таму што, калі твоё жыццё тэатр, нейкая справа, так не любіць гэта нельга. Але, калі ты займаешся тэатрам, ты губляеш тое, што маюць усе. Я сапсаваны глядач, я не магу проста вось сесці і паглядзець спектакль з асалодай, з задавальненнем для сябе. Я сажуся і ўжо аўтаматычна проста, ага, так, молодцы, тут хорошо. Всё нормально. Ой, как плохо. Ну, вот. І гэта паміж волі мяне ідзе аналіз. Я нічога зрабіць з сабой не магу. Потому что ну, это уже профессия. Аляксей Іванавіч, прабачце, я яшчэ адно пытанне задам вам. Я слухаю вас. Вот вы неяк два часы як бы паядналі, і савецкі, і паслясавецкі, і чалавек, які проста чалавек нашага часу, нашага стагоддзя. І там, і тут вы паспяховы, вы моцны, на вас можна раўняцца, на вас можна спадзявацца. І такіх людзей у нас не шмат, але ёсць. Сябравалі вы, по-моему, з Някляевым, по-моему, некалі, да? Былі так і сябруеце. Я б хацела, это маё пытанне і ёсць. Вот ці сябруеце, ці засталіся вот кагорта нейкай людзей, з якімі вы разам прайшлі вот праз усе розныя выпрабаванні і розныя змены. Ну, гэта, ведаеце, гэта я змагу больш сказаць. Справа не ў тым, што ты ад некага адказваешся ці адмаўляешся, ці там надта ўжо стаў вялікі. Рэч у тым, што зараз у вас жыццё вось такое. А потым яна па спіральцы будзе звужацца, звужацца. І кола знаёмых, сяброў таксама. І вось так вось, і будзе звужацца, звужацца, звужацца да таго часу, пакуль ты не застанешся адзін. А такое з усімі намі будзе. І з вамі таксама. Але вы сейчас пакуль што яшчэ неўміручыя, бессмяротныя. Вось, і я жадаю, каб гэта надалей, і надалей было. Я ні ад кого не адмаўляўся, з Някляевым мы сябруем, значыць, але ну, вы ж ведаеце пра яго лёс. Кажуць, што ён прыехаў, вось, трэба яму патэлефанаваць. Ну і ўсё, вось такім чынам. Як да яго творчасці ставіцеся? І гэта выдатны паэт. Гэта выдатны паэт. А апошні эратычны раман? Раман эратычны. Это он у дзяўчат спытайце. Потому что я, Мама што чытала. я такія рэчы неяк, ну, я не супраць чаго. Можна ўсё. Можна і на сцэне, значит, на сцэне, каб артыстка распранулася. Догола, до конца. Калі гэта абумоўлена логікай характара, калі гэта падведзена такім чынам, што без гэтага абысціся ніяк нельга. Хаця думаю, што можна абысціся на сцэне. Ну, але гэта часцей за ўсё робіцца такім чынам, каб прыцягнуць увагу. Ты бачыў там самі артысткі голыя? Мне на іх шкада глядзець, яны ходзяць там холадна, звычайна зімой гэта чамусьці робяць. Яны сінія такія ходзяць, як это, курыцы з это, і не ведаеш, што за і абураешся проста. Хочацца адвесці вочы. Не таму, што ты сціплы, таму што паглядзець ёсць на што, а проста навошта. Скажыце, а якія тэатры, можа быць, з абласных гарадоў зараз канкуруюць так сур'ёзна з Купалаўскім? На ваш погляд, дзе мастацкі ўзровень? Гомель. Там выдатны дырэктар, выдатны тэатр, ну і п'есы маю ставіць. Так, вось тут, значит, скажыце, калі ласка, хто з акцёраў найбольш поўна адлюстраваў вашу задуму в образе героя? Такіх акцёраў багата. Такіх акцёраў багата. Гэта і Валерый Філатаў, светлая яму памяць, он Зерваеда зрабіў выдатна. І Дугін, Аляксандр Дзянісаў, он цяпер у Маскве. Гэта багата. Багата хто. І ёсць і ў Расіі такія артысты, якія ігралі. Рэч вось у чым. Калі акцёр адчуе і задыхае з драматургам у адным рытме, вось, усё будзе нармальна. Калі ён мудрагеліць, нічога не будзе. Ці існуе для вас ідэал жанчыны? Конечно. Калі так, то Апішыце яго, калі не цяжка. Дзякую, не цяжка. Ідэал жанчыны для мяне — гэта жанчына маці. Колькі б ёй гадоў не было. Нават 17. Рэч не ў тым, што яна павінна на руках ужо немаўлятка трымаць, а рэч у тым, што яна павінна да мужчыны, да свету, да дзяцей, да сусвету, да Господа Бога так ставіцца, як ставіцца сапраўдная маці. Маці. Што гэта такое, вы павінны ўжо, вы дарослыя павінны зразумець. А ўсё астатняе — гэта форма. Бландынка, брунетка, высокая, малая, там, сталі, не сталі, гэта ўжо, што называецца, як, а вось гэта асноўнае. На жаль, на вялікі жаль, гэта рэдкасць. Вось таму мы, мужыкі, і паганыя. Ва ўсім, вы ва ўсім. Я вам дзякую за пытанні, за цёплы прыём. Значыць, давайце, каб завершыць нашу сустрэчу зусім весела, вось я вам пачытаю пародыю. Не на Пашкевіча, не хвалюйцеся. Значыць, я ніколі не лічыў сябе, не лічу паэтам, хаця белым вершам свае гістарычныя драмы пішу. Вось. Але не, так ужо даволі даўно я адчуў у сабе гэты дар, калі пачытаў Генадзя Пашкова некалькі радкоў. Ну, што такое, вам, філолагам, растлумачыць, што такое пародыя, я ж не выпадаю, ведаеце. Значыць, Генадзь Пашкоў, запомніце, Генадзь Пашкоў напісаў у Ліме, надрукаваў такія радкі. Між крушын нявінна, чым радзіла мамка, выйшла з азярыны юная русалка. Генадзь Пашкоў. Паэт сядзеў на азярыне і сачыў за паплаўком. З азярыны, з-пад крушыны выйшла дзеўка галяком. Ну, заўсім, аж асляпіла. Так нявінна падышла, мамка колісь нарадзіла, а сарочкі не знайшла. Ты нырай назад, спакуса, і ляжы сабе на дне. Я паэт, я член Саюза, не грашу нават у сне. Тут нічога не сатвораш, шашняў ты са мной не ладзь. Уздурнеў. Што ты гаворыш, жонка я твоя, Генадзь? Прыём, за пытанні. Я вам жадаю, каб вясна, якая ўвайшла ў сілу, працягвалася ўсё ваша жыццё. Да пабачэння.